Уже 5 дзён я прачынаюся пасярод туману. І ён размаўляе са мною. Ён распавядае мне гісторыі, якія не могуць адбыцца, і яны ўзнікаюць перад маімі вачыма. Ён паказвае мне таямніцы, якія не могуць быць праўдаю, але яны ўжо жывуць ува мне. Уже 5 дзён, як пушча раздзяліла нас і кінула ў кіпцюры нашых страхаў. Я живы, але чым давядзецца заплатіць за жыццё. Неруш выбірае мяне, каб я застаўся.